16 команд, каля 500 удзельнікаў. На спаборніцтва з'ехаліся прадстаўнікі сельгасарганізацый усіх раёнаў. Сёлетнія гульні, арганізатарам якіх традыцыйна выступае Брэсцкі абласны камітэт прафсаюзаў аграпрамысловага комплексу, сталі аднымі з самых масавых за апошнія гады. Для профсоюзов спортивно-массовая физкультурная работа – это одно из основных направлений нашей деятельности. В коллективных договорах тоже стремимся так сделать, чтобы наниматель поощрял тех, кто активно занимается спортом. Спаборніцтвы прайшлі па 10 відах: більярд, гіравы спорт, дартс, настольны тэніс, плаванне, стральба, шашкі, легкаатлетычны крос, валейбол, міні-футбол. І нягледзячы на тое, што спаборніцтвы маюць на ўвазе барацьбу, удзельнікі сабраліся, каб сустрэць сяброў, добра правесці час і, вядома ж, вызначыць мацнейшага. Конечно, хотелось всем проявить себя. Кто что мог, здесь собрались ребята неравнодушные. У каждого свои таланты, способности, поэтому, конечно, выбирали и собирали команду лучших ребят. Этот кубок, пусть и не первое, второе, но это задел на будущее, нам есть к чему стремиться. У агульнакамандным заліку трэцяе месца ў каманды Бярозаўскага раёна, другое у Іванаўскага. Пераможцам спартакіяды сёлета стала команда Жабінкаўскага раёна. Конечно же, настроенность на победу каждого. Может быть, даже не на победу, а на то, чтобы преодолеть себя, достичь наилучшего результата. И, наверное, в сумме это дало вот такой великий, хороший результат. Лепшыя спортсмены увойдуць у зборную каманду і прадставяць Брэсцкую вобласць у фінале рэспубліканскай спартакіяды работнікаў аграпрамысловага комплексу. Ольга Мялюсік, Людмила Салдзіна, Анастасія Кудзіч, Александр Тыманскі, тэлерадыёкампанія «Брэст».